Эй, так, что у нас тут есть? У нас есть ось тут фильмы. И, конечно, они купленные, все набытые. Ось, и у их назвы такие непригожие. Я хочу зрабіць нейкую такую кіна... Как это? Для кінапраглядаў нейкую такую базу. Вось, і патрэбна, каб фільмы, якія я ўжо спампаваў раней, яны былі больш прыгожыя. І ў ідэале, каб яны былі з спасылкай на IMDb. Гэта такой распіярены сайт. Но, аднака, але ёсць вось тут The Movie.db. Тут больш розных муві. То есть, калі ёсць беларускія класікі і шахматы, вось, тут ён, напрыклад, ёсць. А вось тут нема. А ангельскага варыянта нема гэтага фільма. Таму гэта, я так понимаю, тут больш кіношак, тут менш, але больш распіярены. Дык вось, мне патрэбна, каб фільмы, якія ёсць, яны былі ангельскае названне, далей год выдання фільма, далей нумар гэтага фільма у IMDb і у вот, гэта The Movie.db. Нешта я ўжо зрабіў, то есть, напрыклад, будзе... Так, дзе ў нас? Вось. То есть, у нас ёсць назва Transformers Rise of the Beast, 23 год, і нумар в IMDb, гэта 5090-569. Дальше нумар в TMDb 66 75 38. Тады, калі такая назва файла, праграма, якая аналізуе і робіць прыгожыя карцінкі і ўсё па відэа файлу, скажа, хто аператар, хто рэжысёр і так далей, тады далей праграма другая гэта ўсё падцяне. Я некалькі праграм тэставаў, вось, і з адной у мяне атрымалася. І яна нават бескаштоўная. Называецца EMDB. У сайце лёгка скачаць, яна спампаваць, яна бескаштоўная. Вось. І нават мне адказаў на email, у меня пытанне было разработчык, то есть малайчына. І так, у нас ёсць вось гэта праграмулька EMDB. Нам патрэбна, так, мне, напэўна, вось гэта папка. Вось гэта папка. Так, спачатку нам трэба дадаць фільмы, якія мы хацім. Датабейс у нас тут будзе. Default. Я тут создал тэм, гэта каб вам паказаць. Итак, нажимаем Hard Disk. Тут можна нешта пачытаць, але я нічога... Scan subfolder, то есть папкі, унутры папкі яны будуць тоже аналізаваць. Так, Add multiple movies, то есть мы спасылку вось такую зробім. Select folder. Вось, і яно пайшло там нешта само аналізаваць. 18 файлов у нас ёсць. Зараз мы паглядзім, што там яно будзе аналізаваць. Калі-нікалі будзе паказвацца экран, і трэба будзе выбраць, калі, напрыклад, некалькі фільмаў вельмі падобных, трэба выбраць, які з, не ведаю, там 3-10 фільмах насамрэч у гэтым файле. Але калі у нас ёсць ангельская назва і год выдання, то часцей гэтае акно, яно не паказваецца.
Ось зараз ми бачимо, що так, некаторыя у нас наогул не разумеюцца, таму што яны назвы вельмі складаныя для гэтай праграмулькі. Трэба будзе ручкамі нешта яшчэ рабіць. Амаль усё. І апошні файл. Калі ў нас ёсць retrieving data from IMDb, то ўсё нашлося. Калі да гэтага няма, напрыклад, монстры на канікулах, то гэта кепска, азначае, што не знайшло такое. Будзем спрабаваць нейкія другія штукі. Так, што-то тут. Alice Wonderland, напэўна, першае. Так, што, магчыма, залезла ў нейкую папку. Зараз мы чакаем і націскаем, якое кіно больш падабаецца, падходзіць да нашых штук. Напрыклад, Грынч. Так, напэўна, гэта з Джимом Керрі у нас Грынч. Ці апошні Грынч. Не, з Джимом Керрі самы цікавы, напэўна, той. Не, тут 2018. Трэба будзе другі выбраць. Так, Грынча мы неправільна выбралі. Добра, покуль пауза. Так, бывае, што наогул нічога не знаходзіць. Тады мы нажимаем Cancel. Cancel IMDb looking? No. Далей. Так, Off of Frozen Adventure. Окей. То есть мы потым будем ручками нешта рабіць з гэтымі файламі. Рататуй. Ага. Итак, у нас все зроблено. Нажимаем Exit. Ёсць. Я добавил тут слупы. Гэта можна зайти в Options и Columns. И вось гэтыя штучки были с гэтай стороны, я добавил их сюды. Так, каб видеть, что у нас, напрыклад, что у нас не зрабілася. Так, хранители снов. Так, мы можем ручками гэта написать и паглядзець, як назва насамрэч. Хранители снов. Вот как называется. 2000... Где-то у нас тут. 2.12. 2.12. Ага. Так. Тады мы эту назву берем. Так. Уставляем вот сюда title. Далее нажимаем Search. Так, все знайшло. Давай. Я так разумею, что відосик буде доволі довгий, але під гарбатку. Да? Так. Все зроблено. Нажимаємо ОК. Все з'явилося. IMDb ID з'явилося. Далі один дома.
Так, што ты? Трансліт, напэўна, не вельмі любіць гэта. Так, как оно там, Home Alone? Ладно, напишем так, калі. Так, о, пайшло. Так, добра. Окей. Так, з'явілася. Дальше. Секретная служба Санта-Клауса. Так и запишем. Секретная служба Санта-Клауса. Года нема. Окей, search. На IMDb по-руску разумеюць. Сайт там можна. О, добра, нават без выбору. Окей. Так, і тут у нас Boss Baby. Напевно, треба тільки лишнє убрати. І нажимаємо Search. Так, The Boss Baby, ну, напевно, перший, 17-й гэта. Давай. Так, гэта мы зрабілі. Глядзіце, IMDb. Нумар у нас ёсць, але TMDB у нас пока нема. Справа ў тым, што IMDb, вось гэта праграма, яна находзіць лепей. Таму мы спачатку IMDb находзім. Вось. А далей мы выдзеляем, напрыклад, усё. Заходзім Options, Batch Update, Data Source, The MovieDB. Так, и The MovieDB Update. Нажимаем Selected Movies. Тут у нас то есть то, что мы выделили. Так, калі-нікалі трэба таксама выбраць. Але гэта не так часта, як было на IMDb. Boss Baby. Угу. Ну что, все? Цуд. Окей. А чому так? Чому так не шмат стало? А где все остальные? Ой, не зразумела, так. І так я не ведаю, што здарылася. Праграмулька, напэўна, лагае. Так, я зноў дадаў фільмы. Паглядзіце. Праграма робіць вось такія NFO файлы. І там ужо то, што мы выбіралі, IMDb нумар ёсць. Таму нават калі нешта здарылася, то потым падцягваецца вось гэты IMDb ID. Як я выйшаў з сітуацыі, гэта Options, General, Allow deleting of movie, Keep current numbering. Далей выдзеляем усё, клавіша Delete ці вось тут Delete. Зараз мы будем TMDB ID рабіць і выключым гэту функцыю. То есть, каб і мы не маглі удаляць, і можа праграма не будзе тады удаляць. Так, выдзеляем Options. І дзе у нас тут Rename Media Files. Так. Не Rename, нам яшчэ
трэба TMDB зрабіць. Так, тут Selected Movies. Пагнала. Яшчэ. Я не заўважыў спачатку. Але вось тут ёсць on multiple search result, use first result. Гэта вельмі прикольно. То есть мы не можем не нажимать на ось у 99%, у 99% гэта у нас на першы фільм трэба клікнуць. Таму калі мы так нажмем, то все патрэбна, все павінна быць добра. Так. Так, нешта пайшло, все пайшло. О, ну так. Вельмі хутка. Окей. Так, што гэта такое? Зноў. З другой базай даных такое і не было. Бэк. Хачу зрабіць бэк. Што зрабіць? Праграмулька лагае. Ой, такая была добрая праграмка. Не ведаю, што ты хочаш. Все? Все. Залегла на дно. Ох, EMDB. Crash continue. Окей, continue. Спрабуем яшчэ разок. Выделім 5 штучек. 5 штучек. Далей options. Batch update. The movie. Don't if сделаем override. Save. Present. Move 25. Ну, наприклад. Can always update from update all. Так. Ну, хай буде шоу-ліст. Погнали. Окей. Далее Эльф. Далее Клаус. Окей. Так, тут от 1 до 5 іде. Ну і що ти зробила? Перше і апошнє тільки осталось. Так, далее глядим, что там можно зробить. Так, options. TMDB. Так, the movie duplicate show list. Не ведаю, что тут потрібно нажать. Ой, каб яно працавала. То есть, нешта выдаляе, нешта не выдаляе. The movie DB. Update all. Only update missing one. Ой, ну давай, поспробуем. Окей. Окей, так, от 6 до 10 іде. Было от 6 до 10, осталось от 7 до 10. Отже ж. Добре, не ведаю, з другой базой данной у меня, напевно, все добре було. Вось я так робив. Ось. Ладно. Апошнє, що програма може робити, може не робити. Так, треба переименувати наші файли. Ось, то есть ми залазимо в Options. Для чого це все робилось? Rename Media Files. І тут у нас є подсказки.
Первое title, вот это вот отсотков T. Далее отсотков Y или Y, это у нас year, год. Далее номер MBDB, это вот так мы напишем. Отсоток I, TMDB, отсоток M. И когда мы выделили наше movie, мы можем нажать Rename. И у нас мы бачим, что переименовалось. Далее полетим, так ли это насамрэч. Так, что ты тут переименовала? Ну вот не все. Так, то есть оно у нас зрабіла вось гэта, вось гэта, вось гэта. Вось гэта, напрыклад, да? Да. Так, і у нас атрымалася тое, што я хацеў. Original название оригинальное на ангельской. Далее год, далее номер IMDb, далее, ну вот это TMDB нешта лагае, глючыць, нешта выдаляе. Але IMDb номер без нейкіх здарэнняў зрабіла. Таму не ведаю. У каментарах напишите, калі у кагосьці была такая памылка яшчэ, і як вы яе вырашылі. Магчыма, гэта камусьці дапаможа. Вось, і такім чынам можна зрабіць так. Паглядзім. У NFO записывается толькі IMDb файл. Ой, магчыма, гэта самае длинное відэо апошняе на канале. Таму што ўсё real-time, у рэальным часе. Усе глюкі, лагі. Вось, ну, все. Всім да пабачэння, я стаміўся. Всім пока.